Гэта рацыя, з вами Евген Волошин. Многія крытыкуюць маё бачанне сцэнароў Беларусі у гістарычным, як мне падаецца, 24 годзе. Мне здаецца, што Лукашенко можа страціць уладу, што ў Беларусі можа пачацца міжусобіца, што можа адбыцца такі жудасны эканамічны крах. Але вынік усіх гэтых працэсаў ён будзе такі, што Беларусь атрымае шанец на незалежнасць, на дэмакратыю, на пабудову такой краіны вось з вялікімі перспектывамі. На сувязі з рацыяй узважаны аўтарытэтны аналітык Валер Карбалевіч. З ім я хачу пагутарыць пра працэсы, якія адбываюцца. Вітаю вас, спадар Валер. Вітаю. Рацыя. Так званыя выбары дэпутатаў у Беларусі 25 лютага 24 года і перавыбары Пуціна ў Расіі 17 сакавіка 24 года. Ну як вы лічыце, ці могуць здарыцца нейкія такія сюрпрызы, так, якія ўсцешаць прыхільнікаў дэмакратыі? Я мяркую, што не на беларускіх выбарах, не на расійскіх выбарах не здарыцца нічога нечаканага. Больш таго, я магу сказаць, што не будзе нават увяртання ў тыя часы, якія былі до 2020 года, калі ў беларускіх выбарах прымалі ўдзел прадстаўнікі апазіцыі. Гэта будуць фактычна савецкія выбары, хоць і на кожнае месца будзе больш чым адзін чалавек, скажем так, будзе канкурэнцыя некая, ну але это будзе канкурэнцыя паміж лукашыстамі. А калі казаць пра расійскія выбары, ну тут нават не будзе паўтарэння, скажем, беларускіх выбараў 2020 года. На беларускіх выбарах 2020 года былі рэальныя апаненты. Все праціўнікі Лукашэнкі, і Ціхановская, і Чэрачын, і Дмітрыя, і Напацкая, яны даволі моцна крытыкавалі і Лукашенка, і палітыку яго. Вось нічога падобнага, як я думаю, на цяперашніх выбарах у Расіі не будзе. І я думаю, што Пуцін вывеў добрыя урокі з падзеі ў Беларусі 2020 года. Рацыя. Расія вядзе буйную вайну. І калі які-небудзь саюзнік, не самы нават значны, у нейкі складаны момант здрадзіць, то могуць быць вельмі цяжкія наступствы. А Лукашенко, ну так сабе саюзнік. Вы ж помніце, у прынцыпе, шмат гадоў ён там не прызнаваў Крым, все гэта ЛНР, ДНР, Абхазію, Асетію і гэтак далей. Ну і ў незручны момант зноў можа выкінуць фокусы. Існуе гіпотэза, што Расія мае цвёрды намер замяніць Лукашэнку на якую-небудзь больш кантраляваную фігуру, на якога-небудзь Сергея Румаса, напрыклад, якога маглі б кантраляваць вось гэтыя прарасійскія абсалютна сілавікі, сталіністы, як Вальфовіч і Карпенкоў. Ці бачыце вы падобныя сцэнары, што яны магчымыя? Я лічу, што яны зусім нерэальныя, зусім утапічныя. Бо, разумееце, у чым тут праблема? Праблема ў тым, што беларускі палітычны рэжым, яго галоўны стрыжань – гэта фігура самого Лукашэнка. Як толькі гэты стрыжань нейкім чынам забіраецца з гэтага рэжыму, ну, рэжым уступае ў стадыю крызісу. Замяніць Лукашэнку на нейкага іншага чалавека ў рамках існага рэжыму проста немагчыма. Бо Лукашенко стварыў свой рэжым па свайму, што называецца, вобразу і падобию, пад сябе. Ён крое ў гэты, так сказаць, касцюм менавіта на сябе, і на другі ён проста не налезе. І таму, калі раптам замест Лукашэнкі з'яўляецца некая іншая фігура, не важна нават якая, абсалютна не важна, а рэжым уступае ў стадыю крызісу, таму што на гэты працэс пачынаюць уплываць розныя палітычныя сілы. І вось тады могуць ажыць вось тыя самыя кланы і групоўкі ўнутры. Ну і дэмакратычныя сілы тут жа пачнуць уступаць у гульню. Захад пачне уступаць у гульню. І кантраляваць цалкам гэты працэс з Крамля немагчыма. І гэта азначае крызіс. І я задаю пытанне. Пуціну патрэбен палітычны крызіс у краіне свайго галоўнага саюзніка падчас вайны. Я думаю, што это апошняе, што патрэбна Пуціну. Таму
думаю, ён будзе трымацца за Лукашэнку да апошняга і будзе вельмі баяцца любых спробаў нават транзіту ўлады, бо транзіт зноў рызык. І таму ў гэтай сітуацыі мяняць Лукашэнка падчас вайны, это абсалютная глупасць, якая можа прыйсці ў голову Пуціну. Іншая справа, што ці рацыянальна мысліць Пуцін цяпер. Это ўжо, так сказать, пытанне іншае, але калі глядзець з логікі палітычнай, паліталагічнай, то ніякай рацыі ў такіх дзеяннях з боку Крамля я не бачу. Калі вы маеце рацыю, калі все-таки там нейкім чынам стратэгічна мысляць, то прыхільнікам дэмакратыі застаецца спадзявацца на цукровы дыябет і таму падобнае. Рацыя. Вы заўважылі, што Лукашенка за 1,5 года да выбараў прэзідэнта ўжо распачаў прэзідэнцкую кампанію. Але ведаеце, вось я гляджу на Лукашэнку, часам ужо выглядае як мумія. Ужо проста не могуць на відэа, ягоная прэс-служба не можа хаваць гэты трэмар галавы. Відавочныя праблемы са здароўем. Скажыце, калі ласка, ці бачыце вы прыкметы, што Лукашенка разам са здароўем таксама губляе ўладу? Тое, што у Лукашэнкі ёсць праблемы са здароўем, гэта відавочна. Але які насамрэч стан здароўя, ніхто не ведае. Магчыма, з тымі хваробамі, якія ёсць у Лукашэнкі, яшчэ можна доўга жыць. Мы проста не ведаем рэальнага дыягназу. Другі момант. Па ўсіх выглядае, і сам Лукашенка гэта гаворыць, што ён нікуды не збіраецца сыходзіць, і ён плануе удзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах 2025 года, хоць ён ужо шмат разоў казаў, што ён больш не пойдзе, што тут будзе другі кандыдат і так далей. Вось цяпер памяняў чарговы раз сваю пазіцыю і цяпер забыўся пра ўсе абяцанні і заяўляе, што хоча зноў балатавацца на пасаду прэзідэнта. Але тут іншая рэч адбываецца. Мяняецца образ Лукашэнкі. Усе 30 гадоў ягонага кіравання Лукашенка ствараў образ такога моцнага мужика, мачо. Глаблёвага такога, з моцнай воляй. Які перамагае ўсіх і ў спорце, і ў палітыцы, і перамагае на хакейнай пляцоўцы, дзе гуляюць там гульцы НХЛ канадскага, так. І вось цяпер, калі мы бачым на экранах чалавека, якога ёсць відавочныя праблемы са здароўем, і гэта нельга схаваць, нельга, так сказаць, схаваць па яго вонкаваму выгляду. Вот гэты вобраз стары, ён разбураецца. Ён разбураецца, і ніякага новага вобразу не атрымоўваецца. У Лукашэнкі няма ніякага наратыва будучага. А ён кажа пра тое, што галоўнае гэта захаваць тое, што ёсць. А калі казаць на зразумелую мову, то галоўнае захаваць той палітычны рэжым, які ёсць, то бок зусім проста захаваць ягоную ўладу. І большасць беларусаў бачыць, што яго зараз хвалюе менавіта гэта, а не нейкія іншыя прычыны. І вось гэтыя праблемы са здароўем падштурхоўваюць эліту кіроўную, скажем так, аглядвацца па баках. І задумацца? Задумацца пра тое, а што ж далей? І вось гэта для Лукашэнкі не вельмі прыемна. І ён разумее гэта і спрабуе супрацьпаставіць гэтаму. Адзінае, што ў яго ёсць, гэта страх. Гэта палітычныя рэпрэсіі, гэта ўсіх запужаць, каб усе баяліся, усе загнаць пад плінтус,
каб хаваліся ў бульбу і выконвалі ягоныя распараджэнні, інакш будзе для ўсіх дрэнна. По-моему, спадар Валер, это вялікая праблема. А яшчэ адная праблема для Лукашэнкі, што ён жа ж свой рэжым ён зацэментаваў выключна пад аднаго сябе. І калі нешта робіцца з Лукашэнкам, нават калі і пагаршаецца ягоны стан, ну то просто вся эта сістэма руйнуецца. І вось ужо магчымыя канкурэнты, як коршуны, лятаюць і сочаць за гэтым Лукашэнкам, у якога праблемы са здароўем. Мы ж яшчэ можам не ведаць усяго, калі на экране бачым такое не могуць схаваць, што ж насамрэч адбываецца. І тут я бачу прыкметы, што рэжым можа быць ужо не маналітны, што ёсць групоўка так званых макеевцаў. Ну вот людзі, якія дзейнічаюць як ужо нябожчык Макей, так, яны спрабуюць перамаўляцца, значыцца, з заходнімі дыпламатамі, таксама пэўны кантакт з Украінай, дзейнічаць дыпламатычнымі спосабамі. А ёсць групоўка такая відавочна прарасейская, это вот такія вот генералы-ястрабы. Лукашенко зрабіў заяву, значыцца, пра нейкае замірэнне, так, давайце там добрасуседства і гэтак далей. А гэтым это не патрэбна, узмацняюцца рэпрэсіі, ўсё гэта трапляе ў СМІ, да тых жа самых дыпламатаў, з якімі дамаўляюцца. І такое ўражанне, што Лукашенко ўжо не захоўвае поўны кантроль. Вот што вы думаеце пра маналітнасць у рэжыме, ці парушаная яна? Я пакуль не бачу ніякіх прыкметаў парушэння гэтай маналітнасці, ніякіх трэшчынаў, ніякіх бойкаў, ніякага канфлікту інтарэсаў розных кланаў ці груповак. Магчыма, што яны і ёсць, магчыма, што ўсё гэта адбываецца, але на паверхню гэта ніяк не выходзіць. Ну вот зараз шмат пачалі казаць пра тое, што роля Мікалая Карпянкова ўзрастае, што ён становіцца медыйнай фігурай, што ён каментуе нешта. Маўляў, вось гэта як бы чалавек, які можа нейкім чынам адыграць нейкую палітычную ролю. Я вельмі скептычна стаўлюся да такой версіі. Па шмат такіх прычынах, і самае галоўнае тое, што Карпянкова адмыслова выводзіць на некую, так сказаць, на інфармацыйны экран. То бок функцыя Карпянкова гэта быць кувалдай жанра таго самага. Ён асведамляе гэта ці не ўсведамляе, гэта ўжо іншае пытанне, але я не бачу тут іншай ролі, якую адводзяць гэтаму чалавеку. Ну, паглядзім, ці гэтая кувалда не разаб'е галаву Лукашэнку ўжо ў найбліжэйшыя месяцы, бо існуе гіпотэза, што все-таки это чалавек з асаблівымі здольнасцямі, асаблівымі амбіцыямі, не проста вось такі дурань, які выконвае загады, што Карпянковы сам цудоўны лялькавод. Ведаеце, калі слухаць ягоныя публічныя выступы, то не ствараецца ўражанне, што гэта чалавек, які мае нейкія вялікія разумовыя здольнасці і здольны гуляць у некую самастойную гульню. Ягоныя публічныя выступы кажуць, што, скажем так мягка, гэта зусім не так. Рацыя. Спадар Валер, пра важнае пытанне хашу у вас пытацца, хашу абмеркаваць. Кітай. Існуе дзве гіпотэзы. Першая, што Кітай імкнецца да сусветнай дамінацыі, рыхтуецца да трэцяй сусветнай вайны. Другая гіпотэза, што не рыхтуецца да трэцяй сусветнай вайны, ёсць праблемы ў эканоміцы, яна нестабільная. І наадварот, Кітаю патрэбна рабіць бізнес, патрэбна ўмацоўваць эканоміку, каб была стабільнасць. Это ж таксама імперыя. І Кітай зусім незадаволены ў вайне ва ўсходняй Еўропе, і Сі Цзіньпін незадаволены Пуціным. І вось зараз момант, это выбары ў Расіі, калі можна паспрабаваць падгаварыць расійскія эліты, дзе таксама хапае незадаволеных Пуціным. Алігархі ж мільярды даляраў губляюць. Каб пуцінскі гэты рэжым змяніць, каб Пуціна не стала. Калі гіпатэтычна падобнае адбудзецца, вось такая сенсацыя, Пуціна не стала, што будзе ў Беларусі? Першае, Кітай сапраўды хоча сусветнай дамінацыі. Другое, Кітаю вайна, у якой будзе ўдзельнічаць сам Кітай, не патрэбная.
Третье. Война России супраць Украины и супраць Захаду хутчэй выгодная Китаю, чым невыгодная, бо яна адцягвае ўвагу ЗША ад суперніцтва з самім Китаем, пераключае ўвагу на Россию, гэта для Китая вельмі карысна. Ну и до того ж, Захад конкурент, а Россия объявила Заходу войну, ну и хай яны, так сказать, насильваюць адзін другого. Так что плюсаў у сённяшняй вайне России супраць Украины и супраць Захада для Китая больш, чым мінусаў, хаця мінусы ёсць. Вось Китай неяк падгаворыць алігархаў і ажыццявіць пераварот у России, зменіць Путина. Ну, я не ведаю, Китай таких экспериментов, я не ведаю, в свете не ажыццяўляў. У краінах, якія бліжэй до Китая і адносна якіх уплыў Китая значна большы. Ось, то бок таких экспериментаў китайскае кіраўніцтва не робіць, не ладзіць, і у мяне вялікае сумненне, што гэта будзе адбывацца адносна России. І апошняе, калі у России змяняецца Путин, ну так, гэта той же самый крызіс, про які я казаў, калі казаў про Беларусь, калі раптам ад улады адыходзіць Лукашенко. Это будзе крызіс, і в прынцыпе гэта будзе аслабленне России, і гэта будзе акно магчымасцяў для перамен унутры Беларусі. Ослабление российского режима автоматично добьется и на ослаблении лукашенковского режима. И это для Беларуси был бы шанс. Спадар Валер, апошняе моё пытанне. Самы негатыўны сцэнар для Беларусі ў 2024 годзе? Не, ну, сцэнароў можа быць шмат якіх негатыўных, і ўступленне Беларусі у вайну супраць Украины, и резкое узмацнение уплыву России на Беларусь, явление тут зноў российского войска. То бок змрочных сцэнароў можна пабудаваць вот так вот, так сказать, сидячы перед телеэкраном шмат, наколькі яны рэальныя. Я лічу, што самы рэальны сцэнарый у 2024 годзе это захаванне сённяшняга статус-кво і внутри краіны, и в вонкавой политике, и в адносінах з Россией, в адносінах з Захадом, в адносінах, сказать, с глобальным поўднем и так далее. Тому я мяркую, что неких великих перамен у горшы ці лепшы бок, гледзячы нацыянальных інтарэсаў Беларусі, гэтым годам не адбудзецца. Ну, але гэта, ведаеце, такія прагнозы, якія пабудаваны на тым, што тыя тренды, якія развивались минулым годом, будут працягвацца и наступным годом. Ну, але калі раптам прилетит некий лебедь, ці то чорный, ці то бел-чырвона-белый, ну, тут ніхто прагназаваць не можа. Спадар Валер, шчыра дзякую вам за ўдзел у гэтым выпуску. Шаноўнае спадарства, ну бачыце, калі параўнаць тыя наратывы, пра якія кажу я, якія прасоўваю я, і тое, пра што кажа спадар Валер, то мы выступаем антаганістамі. І сапраўды многія рэчы, пра якія казаў Валер Карбалевіч, напрыклад, у 2020 годзе, калі ў многіх была эйфарыя, чакалі, значыцца, перамогі і так далей, многія рэчы збыліся. Тым не менш, тыя рэчы, пра якія кажу я, што могуць быць сюрпрызы, я сапраўды ўверыў у гэта, спадзяюся на гэта. А спадар Валер Карбалевіч акрэсліў самы прагматычны сцэнар. Рабіце высновы самі.